Так, сябры, усіх вітаю. З намі сёння Мікола Дзядок. Мікола, вітаеце. Прывітанне, Лесь, прывітанне, гледачы. Калісьці мы з табой сустракаліся ў Менску, сидзелі ў нейкай кавярні, абмяркоўвалі там розныя падзеі. Ну, гэта больш тычылася Беларусі, гэта я ўжо не памятаю, 18 ці 19 год. Сёння я прапаную таксама прайсцісь па як тады мы сустракались, як тады мы сядзелі, пілі каву і нешта размаўлялі. І я думаю, што нашы думкі будуць цікавы нашым гледачам, таму што сёння мы будзем гаварыць пра аўтарытарызм, пра тое, як гэта тычыцца Беларусі. Ці рухаецца свет у бок аўтарытарызму. Вось давай, Мікола, адразу пачнем з такога пытання. Вось мы назіраем рост правых сіл, і гэта не зараз, гэта ўжо нейкі час такі праходзіць, і нейкую стомленасць ад дэмакратыі, як мне падаецца. Вось, і такі запыт на такую моцную руку. Гэта, як ты лічыш, гэта такой часовы нейкі крызіс ці доўгатэрміновы такі тренд? Складанае пытанне, таму што вельмі шмат хто гаворыць аб гэтым росце правага папулізму, аб росце аўтарытарным адкаце, які зараз настае ў Еўропе і ў цэлым свеце. Аднак я ўсё ж такі не схільны, па-першае, перабольшваць эфект ад гэтага. То бок мы мусім разумець, што мы бачым, на сённяшні дзень мы можам бачыць агульны напрамак развіцця палітычнай гісторыі чалавецтва, так? Што яно рухаецца ад больш аўтакратычных формаў да больш дэмакратычных, да большай інклюзіі ўсё большай колькасці насельніцтва ў працэс прыняцця рашэнняў. Гэта бачна у межах там 50-70 год, это не заўважна, але калі возьмеш хаця бы у маштабе 1000 год, гэты рух заўважны. Але любы рух гістарычны, ён мае гетэрагенны характар, то бок заўсёды ідзе рух наперад, і некалькі працэсаў, якія гэты рух запавольваюць. То бок гэта заўсёды крок, два крокі наперад, крок назад, два крокі наперад, крок назад. Заўсёды так адбываецца, гістарычны працэс так ідзе, гэта ягоная ўласцівасць. Па-першае, я, конечно, не схільны перабольшваць вось гэты правы паварот. Таму што калі мы паглядзім на той же еўразвязь, што там, толькі Венгрыя, Словакія, і яшчэ умоўна Чэхія, можліва, абрала там гэтага Петра Бабіша, правага прэзідэнта, прэм'ер-міністра. Вось, і ўсё. А ў еўразвязе там больш за 30, по-моему, краін. То бок казаць аб тым, што еўразвяз там павярнуўся увесь у бок ультраправага папулізму і аўтарытарызму, канешне, не прыходзіцца. Тое самае ЗША, то бок абралі Дональда Трампа, окей, там праз 3 гады абяруць уже новага прэзідэнта. І гэты кругаварот правых прэзідэнтаў у ЗША, як ведаеце, па падручніку там біялогіі ў школу, кругаварот вады ў прыродзе. Вот такі кругаварот палітыка ў ЗША, гэта ён ідзе ўжо якое стагоддзе, і не трэба перабольшваць ягоныя наступствы. Таму, канешне, я, па-першае, не лічу, што адбываецца зараз нешта незваротнае, глобальнае. Я не схільны перабольшваць эфект і казаць пра нейкую стомленасць ад дэмакратыі ў глобальным маштабе. У лакальных выпадках так. І, канешне, я лічу так, гэты тренд, тым не менш, хоць ён не такі вялікі, як падаецца многім, мае месца. Я ўсё ж такі лічу, што гэта такая часовая флуктуацыя на фоне агульнага гістарычнага працэсу. Слухай, вось гэта то, што зараз адбываецца, гэта неяк іграе на руку Лукашенка і іншым дыктатарскім рэжымам, даже у такім, вось, як ты мяркуеш, сэнсе? Канешне, ім бы вельмі хацелася, каб уся Еўропа была кіраваная Орбанамі, Фіца і ім падобнымі кіраўнікамі, каб кожны дбаў толькі пра сябе. То бок, глядзіце, все высілкі ФСБ, ГРУ, ўсіх дыктатарскіх краін, яны скіраваныя яшчэ, з часоў халоднай вайны на адно і тое ж: раскалоць еўразвяз і максімальна раскалоць заходні свет, каб кожны дбаў толькі пра сябе. В прынцыпе, гэта старая як свет тактыка, падзяляй і ўладар, правильно? То бок тое самае, што спрабавалі і НАТО зрабіць у дачыненні да Савецкага Саюза, правильно? Распаліць там сепаратызм нацыянальны, сацыяльны, яшчэ не каб дэзінтэгрыраваць свой. Это ім, зрэшты, атрымалася. Ось, тое самае тут. Канешне, ім любыя такія тэндэнцыі, з'яўлення вось этого Фіца, Орбана, яно ім суперкарыснае, супервыгаднае, таму што яны зараз могуць крычаць в сваёй нават прапагандзе:
в Европе предложили перестать спонсировать Украину. Кто в Европе? Кто? На это там казал, до прикладу, Виктор Орбан. Да? Ну, такими манипуляциями могут заниматься, могут весь час отсылать, казать, что вот, смотрите, даже в Европе не все едины, даже там звучат голоса в поддержку дружбы с Россией и против несправедливых санкций. То, что они, в принципе, робят весь час у пропаганды. Конечно, им это выгодно, корисно, бо коли мы разумеем, что коли заходний свет пачне наступать единым фронтом на гэты цемрашальскі інтэрнацыянал, як я яго называю, гэта ну, Россия, Китай, Беларусь, Паўночная Корея, Куба, до недавніх часоў яшчэ Венесуэла. Вось, калі захад пачне наступ, ім, канешне, прыйдзецца не салодка. Слухай, калі каснуліся ўжо непасрэдна вайны в Украіне, вось як ты лічыш, як вось якраз сёння, калі ты бачыў, параўноўвалі по часу, колькі ідзе вайна ва Ўкраіне з другой сусветнай, то бок трошечки не так, не з другой сусветнай, а якраз напад Германії на СССР. Вось, як ты лічыш? Так званой Великой Отечественной. Так званой, так. І вось, як ты лічыш, вось гэта такая зацяжная вайна, яна неяк змяняе роль Беларусі стратэгічна і сімвалічна, то бок не Кіеў за 3 дня, а якраз вось такая зацяжная вялікая вайна. Роля Беларусі насамрэч для нас... Мікола, дадам яшчэ да пытання. І як ты лічыш, вось шмат хто піша, што Лукашенко зараз гэта адзіны гарант незалежнасці там і тое, што не ўцягнулі вайну. Як ты лічыш, Беларусь, лукашысцкая Беларусь цяпер больш закладнік Расіі ці такі свядомы ўдзельнік? Я лічу ўсё ж такі закладнік. Лукашенко усімі... Так, я згоден з тым, па-першае, з тэзай так, што Лукашэнке гэтая вайна абсалютна не патрэбная. Ён яе не хацеў, і ён не хацеў бы нават такім абмежаваным фармаце ў ёй удзельнічаць, але яго Пуцін прымусіў. Прымусіў чаму? Таму што ў 2020 годзе ён быў Пуцінам падтрыманы і вымушаны быў адпрацоўваць сваю вось гэтую вось падтрымку. Чаму невыгадна? Таму што ён разумее, што калі, крый Божа, вайна перакінецца на тэрыторыю Беларусі, нічога добрага ад гэтага для Лукашэнкі не будзе. То бок ён будзе проста раструшчаны, расцярушаны гэтай барацьбой вялікіх армій, польскай, германскай, любой еўрапейскай арміі і украінскай той же, і Расіі. То бок, калі это все заварушка пачне адбывацца на тэрыторыі Беларусі, гэта, канец ягонай уладзе. То бок, ён ужо проста ў гэтай гульні звычайны мыш, звычайна, на якую асабліва ніхто зважаць не будзе. Таму, канешне, яму гэтая вайна не вельмі карысная, але калі ўжо здарылася, ён паспрабаваў выцягнуць з яе максімум. Па-першае, выпрасіў сабе гэтую ядзерную зброю, выпрасіў сабе больш новае ўзбраенне, выпрасіў сабе нейкія больш ільготныя умовы на расійскім рынку і больш за тое паспрабаваў яшчэ і зарабіць на пастаўках зброі, амуніцыі і ўсяго астатняго, што производзіцца ў Беларусі, у Расію. То бок ён, як звычайна, імкнецца максімальна выдаіць свайго саюзніка, атрымаць максімум са сваёй гэтай саюзнічыцкай ролі, тым больш, што ў Расіі не так шмат саюзнікаў засталося, а ў Еўропе іх не засталося ўвогуле. На еўрапейскім кантыненце это толькі Беларусь. Таму якая роля? Канешне, за гэта прыйшлося расплачвацца тым, што у агульным нашай каціроўкі, успрыняцце нашай Беларусі як суверэннай незалежнай краіны на сусветнай арэне, канешне, растаяла ў пэўнай ступені. То бок я з людзьмі за межамі размаўляю з розных краінаў, з еўрапейскіх, нееўрапейскіх, усе кажуць Лукашенко is Putin's puppet. То бок пуцінская марыянетка. Puppet state, марыянетачная дзяржава, так характарызуюць Беларусь. Прыемнага ў гэтым мала для нашых патрыятычных пачуццяў, але трэба прызнаць, што, на жаль, гэта праўда. Добра, ты ведаеш, што зараз дэмрух ёсць невялікая частка, насамрэч, невялікая частка, але ж яны заўсёды раздуваюць, што іх там вельмі шмат, хаця гэта не так. А тых людзей, якія кажуць, што трэба нейкія там перамовы, трэба неяк зніжаць там нейкі градус, трэба адмяняць санкцыі і так далей. І кажуць, што гэта павінна быць у сэнсе палітвязняў. Вось гэтыя трэкі, па якому і ты таксама выйшаў.
Вось ёсць больш вялікая частка, якія кажуць, што санкцыі павінны быць. І сёння я буквально бачыў вельмі добры такі на Еўрарадыо вельмі добрую стацью яны зрабілі па санкцыях, размаўлялі там з экспертам. Так вось, як ты лічыш, вось вызваленне палітвязняў гэта нейкі, як кажуць вось гэтыя гульцы, я іх называю голубы міра, а Белпол іх назваў зараз помню кааператыў радзіма. Так вось, так як ты лічыш, гэта все-таки тое вызваленне, пад якое ты таксама трапіў, гэта нейкі сігнал зменаў ці гэта інструмент торгу, якім Лукашенко заўсёды так карыстаўся? Адказ заключаецца ўжо ў тваім пытанні. Тое, што Лукашенко скарыстаўся ў рэшце рэшт гэтым інструментам для гандлю, сведчыць аб тым, што ўжо адбываюцца змены. І яшчэ большыя змены нас чакаюць наперадзе. Я зразумеў адразу... Якія? Напрыклад. Я, па-першае, хочу сказаць, адразу выказаць сваё стаўленне да гэтай дылемы эмігранцкай беларускага дымруху, санкцыі ці дыялог. Па-першае, я працягваю казаць, што адно не выключае другое. То бок нішто нам не замінае захоўваць санкцыі як інструмент для таго, каб удзельнічаць у дыялогу плюс-мінус на роўных, хаця б. Ось. Я лічу, што ціск і дыялог у прынцыпе не мусяць адзін аднаго выключаць. І так і працуе, па-мойму, дыпламатія, так працуе імкненне да ўласных мэтаў. То бок, калі мы чагосьці дабіваемся, мы частку там здымаем свайго ціску. Калі не дабіваемся, значыць, ціск застаецца. Просто калі гаворыць дыялог, толькі дыялог, мне адразу пытанне, так, а вы вас на гэты дыялог клікалі? Хто? Лукашенко зараз не хоча, не гатовы, не збіраецца з дымрухам размаўляць увогуле. Гэта відавочна. Калі б ён сказаў, да, я хочу з вами дыялог, калі ласка, канешне, трэба ісці, значыцца, з імі размаўляць. Чаму не? Нягледзячы на тое, што он дыктатар, яшчэ хтосьці. Калі мы зможам з гэта атрымаць нейкі профіт, трэба было б ісці з імі размаўляць, калі б ён быў на дыялог з намі гатовы. Але ён яго не хоча, разумееце? Так аб чым размова тады, аб чым предмет спрэчкі які. Ось. А па-другое скажу, што людзі, якія кажуць, што санкцыі не працуюць, я дадам, што я на свабодзе, дзякуючы санкцыям. Нашу партыю, там, якой быў я, абмянялі на Белавія, як памятаеце, на зняцце санкцый з Белавія. Дык пытанне да гэтых людзей, якія кажуць, што санкцыі не працуюць. Калі б не было санкцый, на што б мяне тады абмянялі і нас? Да ні на што, просто мы сидзелі б далей, да і ўсё. Навошта яму увогуле кагось выпускаць, калі няма ніякага інструменту ўплыву на яго. Ось, таму это просто, канешне, бессэнсоўная размова. Канешне, санкцыі патрэбныя як адзін з інструментаў ціску, але наявнасць санкцый абсалютна не выключае дыялог. Трэба просто, каб гэты дыялог і гэтыя перамовы адбываліся на карысных для нас умовах і прыводзілі для нас да пэўных вынікаў. Ось. Што датычна другого? Я бачу і я амаль упэўнены, што ў сувязі з гэтым тыранападам, які адбываецца, Венесуэла, зараз Іран на падыходзе, дай Бог, іранцы даб'юцца свабоды для сваёй радзімы. Я вельмі ў гэта веру, спадзяюся, і насамрэч ужо сёння ёсць усе падставы лічыць, што гэта сапраўды адбудзецца. Вось. І ўжо, акрамя гэтага, у Лукашэнкі існуе перамоўны трэк з амерыканцамі. Я думаю, он будзе імкнуцца перасаджвацца на другі стул, хаця бы паловай, хаця бы нават не паловай, чвэрцю хаця б свайго азадку, перасаджвацца таксама і на іншы стул, таму што каб не сидзець толькі цалкам на адным расійскім, таму што ён бачыць, што Расіі пазіцыі з дня ў дзень не ўзмацняюцца ні на вайне, ні на міжнароднай арэне, ні ў эканоміцы, нідзе. А ён, як чалавек, які, я маю на ўвазе Лукашэнка, канешне, заўсёды трымае нос па ветры, все это разумее, і ён будзе старацца дамаўляцца з США, з Европай. Тут для нас открываецца, я не веру, конечно, что мы там вернемся ў 19-й год, все будзе як раней. Нет, але гэта в акно мажлівасцяў, і я думаю, что я упэўнены нават, што нейкія зрухі будуць працягвацца ўжо вось гэтага бетоннага замарожанага стану такой, які быў 23
другі 23 большую частку 24 гадоў ужо яго не будзе. А ці ёсць рызыка, што Беларусь, ну, скажем так, абмяняюць на стабільнасць у рэгіёне, ось як зараз робіць Трамп, ну, напрыклад, з той жа Венесуэлай? Ну, па-першае, я стараюся, канешне, пазбегаць такіх выразаў, што нас вось абмяняюць, Беларусь, там, нашу краіну, да, это такое вельмі нас прям пазбаўляюць суб'ектнасці, просто як прадмет, як мех з бульбай просто перадаюць туды-сюды. Стараюся не мысліць у такіх катэгорыях, бо гэта цалкам спісвае з рахункаў беларускі народ, насамрэч, і не кажучы ўжо там пра дэмакратычны рух. Я думаю, не, гэтага не адбудзецца по той простай прычыне, што Трамп-то Трамп, і ён можа там себе замысліць і якія заўгодна зрабіць камбінацыі, раздаць, але у канчатковым выніку вырашаюць, па-першае, беларусы, хаця яны недастаткова суб'ектныя для таго, каб сёння ўплываць на сусветную палітыку, яны могуць такімі стаць у будучыні. А па-другое, не трэба забываць, што ёсць таксама Еўропа. Есть вельмі моцны гулец з арміяй 300-тысячнай, на хвіліначку, Польшча, есть Літва, якія ўжо не першы год узмоцнена рыхтуюцца да вайны з Расіяй. І я не думаю, што нас прям вот так вот: Расія, ну, забірайце. То бок, все тое, што нават Трамп робіць, не вельмі падобна на такую стратэгію. Наадварот, яны кажуць у адкрытую, што мы хочам Лукашенка адцягнуць ад Расіі. Так. Ну, ось, не ведаю, наколькі у іх гэта атрымаецца, але пакуль, бачыце, такое спробы маюцца. Это з аднаго боку. З іншага боку, Польшча, я вельмі спадзяюся ў гэтым плане, што яна вельмі не хоча бачыць Расію прямо пад сваімі межамі, так, каб межы Расіі пашырыліся да Бярэсця, там Тэресполя, вось гэтых пагранпераходаў. Конечно, яны будуць усё супраць гэтага рабіць, і не трэба забывацца, што б там себе Пуцін, Лукашенко не думалі, ну, Пуцін асабліва, яны вымушаныя лічыцца з еўразвязам, з іхнімі інтарэсамі. Польшча і Літва будуць катэгарычна супраць для таго, каб Беларусь уваходзіла нейкім чынам у рабілася частка Расіі. А што да зоны геапалітычнага ўплыву, так мы ўжо там, у прынцыпе, дэ-факта мы ўжо у зоне геапалітычнага ўплыву. Пытанне толькі в тым, каб не страціць суверэнітэт уже канчаткова. Разумееш, то бок не патрапіць у склад Расіі. Я думаю, гэтага не адбудзецца, ну, па прычынах, якія я пералічыў. Ну, слухай, вось мы пачалі пра узброеныя сілы, там Польшы, Літвы, там да падрыхтоўкі да ваенных дзеянняў нейкіх, якія магчыма будуць, магчыма не. Ну, тут я не эксперт і не магу нічога казаць. А як ты лічыш, а каб у беларускіх дэмсіл, якія зараз знаходзяцца ось за межам, былі б такія нейкія сілавыя інструменты свае, ну, якія былі б удакладнены там з Еўропай, з еўразвязам. Ось Трамп, бачыш, ён зараз скажа, што, ну, неяк бы ёсць міжнароднае права, але ж, ну, як бы і нема. Зараз такі час, што трэба вырашаць сілай. Можа гэтым скарыстацца і таксама нейкую сілу набыць, як ты лічыш? Ідэя, канешне, класная, але для таго, каб мець свае ўзброеныя сілы, якія штосьці будуць значыць у рэгіёне, трэба мець $1 мільярд. Вось у беларускага дэмакратычнага руху ёсць $1 мільярд на ўтрыманне 30 тысяч мужикоў, якія нідзе не працуюць, а толькі займаюцца вайной. Я думаю, не, глядзі, трошачкі не ў гэтым кантэксце. Глядзі, напрыклад, зараз вялікія сродкі выдзяляецца еўразвязам, каб свае там сілы неяк узмацніць і так далей. А ёсць беларусы, якія таксама маглі бы не тое, што свае асабістыя, то бок вось беларускія сілы і так далей, а вось як, напрыклад, чалавек працуе, ну, у таксі ці ў бядронкі ці яшчэ нешта, малады хлопец здаровы і так далей. А каб гэта вось пашыраць, якраз скарыстацца тымі людзьмі, якія могуць і мараць аб тым, каб быць у нейкіх такіх падроздзелах. І каб все гэта стварала хто? Беларуская апазіцыя, так? Не, тут беларуская апазіцыя можа стварыць толькі, ну, я так лічу, што можа у нейкі перамоўны працэс увайсці, каб гэта абмяркоўваць. Але ж я не думаю, што яны могуць гэта стварыць. Ну, вось і я такого самого меркавання. То бок, каб калі б можна было ажыццявіць сілавы сцэнар звяржэння Лукашэнкі, мы б давно ўжо яго ажыццявілі. Мы, альбо Еўропа.
Мне падаецца тут на гэтым усё. Ну слухай, ну у Венесуэле таксама ніхто не ведаў, што можна скрасць Трампа это Мадуру. Тут бачыш... ёсць нюансик. Мадура гадамі, амаль десятигоддзямі, тоннамі, сотнямі тонн пастаўляў какаін у ЗША. Ён спансіраваў ворагаў ЗША вельмі актыўна: Хамас, Хезбаллу, Іран. Ну, то бок это был конкретны шкоднік. Лукашенко такого трэша не робіць. Ну, это адна з прычын, да? І плюс у Беларусі няма нафты, таму, ну, параўнаць, конечно, не можна. Ну я так, гіпатэтычна, но глядзі, Мадура, а Лукашенко, ты думаеш, не датычын да тых жа наркотыкаў? Вось я не ведаю, напрыклад, а можа такое таксама быць, але ж тое, што зараз вось на прыграніччы тварыцца, там вось гэтыя мігранты, гэтыя сігареты, гэтыя дроны, аэрапорты там, некаторыя там, напрыклад, у Вільні там раз і астанавіліся, вылеты там усё. Ён таксама шкоднік, але ж можа не ў такім памеры. Так, это не тыя маштабы, конечно. Не тыя маштабы, он шкоднічае па дробязі, стварае напругу, але гэта не такія маштабы, каб яго за гэта выкрадаць. Я так думаю. Ну, і зноў жа не будзем забывацца, што ён так себе ўпэўнены. Гэта ведаеш, як вось сабака, да, вось калі вось хто сабакаводы кажуць, калі яна да прыкладу з іншым сабакам сустракаецца на вуліцы, то яна заўсёды больш агрэсіўна і больш упэўнена сябе паводзіць, калі яна са сваім гаспадаром. Калі без гаспадара, яна можа збегці, разумееш, і не ўступіць канфлікт з іншым сабакам. Так і тут ён адчувае, што за ягонай спіной ёсць Уладзімір, а ва Владимира ёсць ядерная зброя, а вось великая Россия, а вот Россию никто никогда не победил, не побеждал и не победит. Вот это их российский нарратив, який они разгоняют. И, конечно, он от этого почувається себе упевнено. Хто стояв за спиной Мадура? Куба? Ну, камон, Куба так себе регіональний лідер. Ось тому тобі отказ. Ну, слухай, ну і Путін там заявляв, що ми його ніяк там будемо ховувати. Лукашенко заявляв, що він добрий парень. Ну, добре. Ну, гэта... А яны уже этого Пригожина уже ахоўвалі. Уже... Ну так, гэта так. Слухай, ну а як ты лічыш, ось, ну, Трамп, ён радыкал? Трамп гэта вельмі эмацыйны чалавек, імпульсіўны. І, канешне, ён ні ў чым не радыкал, хіба што ў плане ўласнага эга. У плане задавальнення ўласнага эга, да, ёсць у яго такія папаўзнавенні. Ну, не трэба забывацца, і кожны раз, калі мы аналізуем палітыку США, многія людзі впадаюць в крайнасці, ацэньваючы дзеянні Трампа проста таму, што они не любяць самога Трампа. Сапраўды, ён як асоба, ён такі, ну, есть такое слово бесючий, да, вот реально можа раздражняць. Ён робіць увесь час нейкія выказванні такія. Вось это ягоныя відосы, там, як ён ляціць на самалёце і лайном кідаецца ў пратэстоўцаў, ну, в штучным розуме зроблена. Ну, это просто такая лухта, это просто такое дно. Все это прысутнічае, да, то бок не трэба таксама, не будем на это закрываць вочы, але не трэба забывацца, што Трамп у США это не тое, што Лукашенко ў Беларусі і Путін у России. Там нет гэтай сістэмы, што цар вырашае ўсё. То бок там рэальна існуе стрымліваючая сістэма, якая сістэма супрацьвагаў розных галінаў улады. Ось, і мы памятаем, я не буду зараз просто грузіць гледачоў, колькі было рашэнняў Трампа, якія просто нейкі суд аднаго штата сказал, а мы не будем это выконваць. І все, і не выконваць, потому что суд штата так вырашыў. Ось. То бок гэта зусім іншая сітуацыя, і многія ненавідзячы Трампа, потому что ён реально так правакацыйна себе паводзіць увесь час. Любіць там і на абразы нейкія спрыгнуць, і часта неабдуманыя рэчы кажа. Вось і за гэтых ягоных паводзінах людзі пачынаюць яго хейціць і ўжо пачынаюць неадэкватна ўспрымаць все, што ён кажа, і нават ігнараваць, калі ён робіць штосьці добрае. А ён это сапраўды робіць, нават браць наше вызваленне. Да? Хто чакаў, што Дональд Трамп зацікавіцца правамі чалавека ў Беларусі, а ён зацікавіўся і вызвалены, за што я яму як бы удзячны па сённяшні дзень і буду заўсёды казаць, што Дональд Трамп, дзякуй Дональду Трампу, што нас вызвалі. Ось, таму
Радыкал он ці не, я не ведаю, але, конечно, з ягоным прыходам палітыка стала крыху болей, не крыху, а значна болей турбулентнай, непрадказальнай, але зноў жа трэба памятаць, што эта непрадказальнасць ўсё роўна будзе вагацца ў пэўных межах, потому што ЗША гэта ЗША, там працуюць інстытуты. Слухай, вось тут такі каментар. Ты ведаеш, што я каментары не читаю звычайна, але ж такі, ну, цікавы, каб нам тоже неяк абмеркаваць ці сваё стаўленне да гэтага сказаць. Зараз Трамп нападзе на Грэнландію, а Пуцін на Балтыю. Ёсць меркаванне, што ў Анкориджы адбыўся новы пакт Сталіна-Гітлера. Як ты лічыш, магло такое адбыцца ці не ўсё ж такі? Я лічу, што не. Не бачу аніводнай прычыны Трампу дазваляць Путину нападать на своих союзников. Что это вообще за лухта? Понимаете, вы все люди, вот был таксама такі тейк не так давно, обменяли Украину на Венесуэлу. Типа Путин дозволил, милостиво дозволил Трампу забрать Мадуро, но за это Трамп ему должен отдать Украину. Ну, это такая лухта несусветная. Когда я это читаю, думаю, люди, ну, с чем вы вогуле думаете? Каб такое мело месца, па-першае, трэба, каб гэтыя маленькія краіны былі пазбаўленыя суб'ектнасці. Вось гэтыя ватныя, ну, я прашу прабачэння, але это реально дыскурс такі больш уласцівы для ватных рускамірных каналаў, якія пазбаўляюць маленькія краіны суб'ектнасцю ўвогуле, не разглядаюць іх як самастойных гульцоў, а яны такімі часта з'яўляюцца. На секундачку, Украіна самая буйная, самая боеспособная, боездольная зараз армія ў Европе, так? І як мы можам казаць, што іх просто можна взять и кому-то отдать? Да это неможливо. Да? То бок, як бы вы не хотели, они не дадут себя кому-то отдать. Ну, то же самое и тут. То бок, про напад на Гренландию збройную, то увогуле я не хочу это обмерковать, это лухта. Ну, просто, каб хтосьці з кімсьці нават змог дамовіцца, з чымсьці абмяняцца, гэта трэба, каб былі раўнапраўныя партнёры. Ребята, Трамп и Путин – это не равноправные партнеры. Мировой лидер, сусветный лидер самой буйной армии, не армии, пробачьте, державы самой богатой, самой могутной, з 1,6 триллионов, коли не помиляюсь, бюджета на армию. 1,5. 1,5, так, 1,5 триллиона, вы удумайтесь. И Россия, якая Купянск бере 2 годы. Ну, а почему вы кажете? И это Трамп будет спрашивать Путина, а можно я там на Гренландию нападу? Нет, ты не против будешь, да? Ну, забирай себе Балтию, а я вот на Гренландию. Ну, лухта нейка. Ну, добре. Слухай, а не, як ти думаєш, коли ось некий палітичний тупік, може у той час і з'являється радикалізм, коли ось уже політичними методами вирішити питання немагчыма? А що ти маєш на увазі під радикалізмом? Радикалізм, ну, наприклад, ось, ну, може, я не так виразився, але ж, ну, наприклад, той же Мадуро скраден. Ну, ён скраден, насамрэч, так? Ці напад Росіі на Украіну. Ну, гэта тэрарызм, канешне, больш. Вось, быў ці не палітычны тупік, каб гэтыя з'явы з'явіліся? Ці можа ён існаваць без, ну, радыкалізм, ці там нейкія такія рэчы больш сілавыя? Калі няма палітычнага тупіка яшчэ, то бок, але ж вырашылі, што, ну, навошта там нам дамаўляцца і так далей, зробім вось так. Ну, глядзі, я разумею, аб чым ты кажаш, то бок, што калі палітычныя метады вырашэння пытання заходзяць у тупік, то пачынаюць прымяняць гвалт. Справа ў тым, што чаму дзяржавы пачынаюць войны, на гэты конт розныя ёсць тэорыі. Да прыкладу, класічная марксісцкая тэорыя, яна кажа, што імперыялізм – гэта вышэйшая стадія развіцця капіталізма, калі патрэбны тэрміновы выхад на новыя рынкі, і як ратаванне ад крызісу перавытворчасці, капіталістычная краіна ступае на імперыялістычны шлях развіцця, то бок заваёўвае калоніі, новыя рынкі, новыя крыніцы рэсурсаў і гэтак далей. І насамрэч у дачыненні да ЗША у пэўнай ступені гэтая схема працуе, таму што ЗША, калі хто не ведае, яны ад пачатку сябе заявілі, яшчэ на этапе стварэння, айцы-заснавальнікі,
там Томас Джеферсон, там Джеймс Мэдисон, Джон Джей і іншыя, яны заявілі пра сябе як акіянская імперыя. То бок яны адразу сказалі: ребята, this is our hemisphere, да? То бок тое, што Трамп не сказал, гэта наша палова земнога шару. І, канешне, не апошнюю ролю грае у фарміраванні іхняга дзяржаўнага інтарэса буйных карпорацый. Гэта не значыць, што буйныя карпорацыі ставяць і здымаюць прэзідэнтаў, як нейкія канспіролагі лічаць. Там шмат цэнтраў уплыву, паўтаруся, ЗША, это якая б не была буржуазная, капіталістычная, імперыялістычная, але ўсё ж такі дэмакратыя. Ось. А што датычна Расіі, я ўсё ж такі схільны лічыць, што да яе вось гэты класічны марксісцкі падыход аб тым, што дзяржава пачынаюць войны, калі ім патрэбны эканамічны, калі яны ў эканамічным тупіке, я думаю, дачней ды гэта не працуе. Расіі ўсё ж такі, я б сказаў, на першым месцы каштоўнасныя фактары, фактары нацыянальнага характару і таго, як народ увогуле бачыць сябе. То бок я схіляюся да таго, што розныя народы, у тым ліку розныя імперыі, начинаюць войны па розных прычынах. І што датычна ЗША, то калі мы паглядзім на гісторыю 20-го стагоддзя, яны сябе так паводзілі ўвесь час. Яны ніколі не сароміліся прымяняць сілу супраць тых рэжымаў, якія пераходзяць ім дарогу. І мы мусім, я лічу, радавацца, што за апошнія гадоў 40 яны моцна змянілі сваю парадыгму і зараз прыбіраюць такім чынам толькі недэмакратычныя рэжымы. Таму што падчас халоднай вайны у них была стратэгія хто заўгодна, але толькі не камуністы. Вось прям літаральна хто заўгодна. Яны прыводзілі ў краінах трэцяга свету жудасных дыктатараў, там не буду зараз пералічваць, там Бакаса гэты і Гаіці. Да, Полпот это, Полпот, здаецца, все ж таки сам прыйшоў, да. Ну, карацей, асабліва і ў Афрыцы, в капсюле яны як толькі бачаць, што дзесьці пустое месца такое, вакуум улады, яны бачаць, што туды ўжо рыхтуюцца зайсці СССР са сваімі агентамі ўплыву, они адразу ставяць дыктатара, які там можа не, там просто Лукашенко ў параўнанні з ім гэта анёл. Яны ставяць этого дыктатара і пачынаюць падтрымліваць зброі вайсковымі сіламі, як заўгодна, каб толькі туды не прыйшоў СССР. Зараз яны ўжо так не робяць, і гэта насамрэч добра, гэта таксама мне вялікі аптымізм мне вселяе ў мяне, што ўсё ж такі нават такія імперыялістычныя сілы пераходзяць на разуменне таго, што каштоўнасці гэта важна. Каштоўнасці гэта важна. Важна. Згодзен. Ну, давай больш пра Беларусь, а то мы ўжо і Полпота коснулись усіх. Глядзі, ну ты ўжо выйшаў нейкі час, ну я ведаю, што ты займаешься там працай сваёй, то есть ты бачыш, што робяць, як робяць, можа ты рабіў нейкі аналіз падзей там і так далей. Як ты лічыш, якая памылка, можа галоўнае, можа некалькі памылак зроблена беларускім дэмакратычным рухам вось за апошнія гады, калі мы аказались тут у выгнанні, скажем так, і так далей. Про памылачкі немножко поразважаем. Можна, я б не ставіў пытанне так, можна знайсці шмат недахопаў, што не было зроблена, дзе крыва наступілі і гэтак далей. Давай про гэта, давай. Ну, просто што я хочу адразу сказаць, гэта не значыць, вы зрабілі памылку, а вось будь я тады ў дэмакратычным, я гэтага не зрабіў. Не, большасць гэтых памылак і недахопаў, яны аб'ектыўна абумоўленыя, то бок недахопам досведу, недахопам інфармаванасці, недахопам кампетэнцыі. Бок я не хочу сказаць, што большасці з іх, мажліва, нават нельга было пазбегнуць, бо эміграцыя гэта такі спецыфічны асяродак. Што я лічу, можна было б выправіць? Слухай, досведаў ні ў каго не было, таму тут гэта як бы так і ёсць. Ну, ты маеш на ўвазе, якія памылкі ў дзейнасці менавіта дэмакратычнага руху ў эміграцыі, так? Можа памылкі, а можа якраз і пра тое, што ты казаў, што якія шагі можа патрэбна было зрабіць ці зараз патрэбна зрабіць?
Я лічу галоўны крок, які трэба зрабіць, гэта перайсці на самафінансаванне. То бок, на жаль, на сёння велізарная ступень залежнасці беларускага дэмакратычнага руху ад знешняга фінансавання. Все плачуцца, што закрылі USAID, і калі Трамп закрыў, стала яшчэ горш. То бок, я разумею, з аднаго боку, працаваць у дастаўцы і рабіць паўнавартасны сацыяльны палітычны праект, ці блог, ці СМІ вельмі цяжка. Гэта могуць далёка не ўсе. І, канешне, хочацца мець фулл-тайм працу, якая тебе будзе аплошвацца, каб ты мог выконваць сваю мэты. Але мы бачым, што на сёння мы фінансава залежныя, то бок не самастойныя. Вось, і калі б можна было, неяк, я ведаю, што ёсць бізнесоўцы ў эміграцыі досыць паспяховыя, ёсць, не ведаю, ёсць краудфандынгавыя платформы, і калі б можна было неяк выходзіць на самафінансаванне, стварэнне, не ведаю, нейкіх фінансавых структур, якія вкладацца, не ведаю, у міжнародныя нейкія стабільныя фінансавыя інстытуцыі, не ведаю, образна кажучы, я ж проста фантазірую, да, беларусы сабралі $100 мільёнаў і паклалі пад працэнты у нейкі швейцарскі банк. 2% гадавых, так, нармальная лічба, і яна раскідваецца там пароўну між ініцыятывамі грамадзянскай супольнасці. Там Белпол, там 10 ініцыятыў, кожнаму по 10%. Там столькі Белполу, столькі Байсолу, столькі там Міколі Дзядку. Ось. Так, як прыклад, так? То бок, гэтага не было зроблена. Я дапускаю, мажліва, гэта занадта складана, але адсутнасць уласнага фінансавання наставіць у вельмі залежную пазіцыю, што проста заўтра Польшча прыйдзе ў галаву перастаць фінансаваць там Белсат, тое, што ад яго засталося, і мала таго, што некалькі дзесяткаў людзей губляюць працу, так некалькі сотен тысяч беларусаў губляюць крыніцу даставернай інфармацыі ў Беларусі. Гэта адзін момант. Другі момант, мяне ў цэлым, канешне, уразіла і вельмі парадавала салідарнасць беларусаў, парадавала, як нас палітвязняў сустракалі, як нас падтрымлівалі і фінансава, і маральна, і тэхнічна, і ўсяляк все для нас рабілі. Гэта круто, бачна, што тут беларусы гатовыя як бы праяўляць салідарнасць, падтрымліваць адзін аднаго. Але я бачу рэальна таксічнасць інтэрнэт-прасторы, то, што ёсць немалая колькасць людзей, якая занятая толькі напісаннем каментараў абразлівага характару наконт усіх астатніх, і ладна б каментараў, ёсць там цэлыя тэлеграм-каналы, цэлыя ютуб-каналы, якія не пазіцыянуюць сябе як частка дэмакратычнага руху, як мы змагары. Некаторыя з гэтых людзей нават адсядзелі, сапраўды адсядзелі, а ўся іхняя павестка, увесь іхні парадак дня ад пачатку до канца гэта мачыць іншых членаў дэмакратычнага руху. Слухай, Мікола, я цябе пераб'ю. І ты сидзеў, і я сидзеў, і ты ведаеш, што там тое, што сидзеў, гэта яшчэ ні аб чым не кажа, таму што там сидзяць усякія розныя людзі. Так, я таксама просто это якраз таки до таго і сказаў, што, на жаль, быць то, што ты палітвязень, гэта, не кажа, знаете, у грамадства ёсць такое уяўленне, што вось палітвязям яно надае нейкі, не ведаю, німб над галавой, да, што вось статус, да, але мы на сёння бачым, што гэта не апраўдваецца, што многія людзі прыйшлі ў гэтую турму літаральна нейкіх месяц паўдзельнічаўшы ў грамадзянскай актыўнасці без разумення, без нейкага палітычнага досведу, без свядомасці, без палітычнай культуры, і іхнія каштоўнасці, яны не настолькі ўжо моцна адрозніваюцца ад каштоўнасцяў там тых жа ватнікаў, да, ёсць такі шэраг палітвязняў, да, просто это выпадковыя людзі, якіх этим вірам засмактала рэвалюцыйным, да, у падзеяў, яны не збіраліся сваё жыццё з гэтым звязваць. Частка гэтых людзей, вызваліўшыся, апынулася тут. Частка з гэтых людзей выпадковых, кого пасадзілі за лайк, за камен, они себе тут не знайшлі, яны співаюцца, скалваюцца, яны папаўняюць шэрагі вось гэтых вось людзей, якія крычаць, што ва ўсім вінаваты офіс Светланы Ціхановскай, што Белпол, не ведаю, там Белпол, ментовские, карацей, КДБшные агенты, все продались, все, карацей, свиньи, все козлы. Я вот это читал, и вот калі говорить об тым, якія помылки были зроблены, я все ж таки хотел от белорусов большей ступени свядомости, солидарности
і ўзаемнай падтрымкі. Я веру, што да якой нейкай часткі людзей расчараваных, а я разумею па вялікім рахунку расчаравання, бо ўсе думалі, што перамога будзе 21-м крае 22-м годзе. Ад гэтых беларусаў расчараваных, я думаю, што да часткі з іх можна ўсё ж такі дагрухацца, растлумачыць, што не вінаваты Білпол, не вінаваты Франак, не вінаваты Святлана Ціхановская в тым, што так все склалася. Тут часам Лукашенко не можа выруліць суб'ектнасць сваю даказаць на міжнародзе. Што вы хочаце ад Святланы Ціхановскай, каб яна на белым кані заехала ў Беларусь і ўсіх шашкай парубала? Гэтага не будзе, понимаете? Не трэба ускладаць на нейкіх лідараў празмерныя чаканні, каб потым не расчароўвацца. Вось. Таму... Не, так слухай, ну гэта... Мне падаецца, што... Гэта тое, што трэба неяк все ж таки разумець адзін аднаго, меней шукаць вінаватых, а болей працаваць над сабой. Слухай, ну мне падаецца, што гэта якраз і есть такі вось нейкая вывучаная такая беспомачнасць і частка лукашызма, што нехта спадзяецца на кагосьці, што за яго вырашаць тыя пытанні, ці гэта зробяць, а мы пасядзім збоку, паглядзім, як гэта ўсё, і пакрытыкуем, і яшчэ і гаўніца падкінем. Ну, гэта, я, напэўна, да гэтага стаўлюсь, я ведаў, што так і будзе, скажем так. І слухай, вось ты кажаш наконт фінансавання, там і розныя прыклады, як што. А як ці такая ідэя, што, напрыклад, нейкія ініцыятывы робяць нейкі ўласны бізнес і там бяруць крэдыты, можа, нейкія ў банкі, ці яшчэ нешта робяць нейкі бізнес, і з гэтага атрымліваюць там фінансаванне. Гэта ж таксама трэба неяк улічваць. Ты ці знаходзяць беларускі бізнес, які падтрымлівае гэтую ініцыятыву і які таксама там, напрыклад, нейкія вырабы робяцца, прадпрыемства, і вось гэтыя там плоцяць падаткі там і так далей, а вось гэтыя грошы, якія там выкарыстоўваюць на тое, каб ініцыятыву гэта існавала. Можна ж таксама гэта зрабіць? Конечно, я только двумя руками за тое, каб было болей беларускага бізнеса, бо я ж кажу, гэта наша устойлівасць, гэта наша самастойнасць, наша незалежнасць. То бок, чым больш беларускага бізнеса будзе за мяжой, няхай бяруць крэдыты, няхай падымаюцца, няхай все іх будзе добра, потому што гэта наша будучая крыніца фінансавання нашага дэмакратычнага руху, нашых беларускіх ініцыятыў. Нават не абавязкова, каб яны фінансавалі прям все палітычнае, дастаткова нават і культурніцкія ініцыятывы фінансаваць. Галоўнае, каб заўсёды адчувалася і была прысутнічала беларушчына, каб не растварацца ў гэтым польскім ці літоўскім асяродку, пры ўсёй маёй павазе там да Польшчы, да Літвы, але мы мусім будаваць сваё, і мы мусім адстойваць сваё. За нас гэтага ніхто не зробіць. Згодзін. Слухай, вось ты пачалі размову пра людзей, якія там і стаміліся, якія там глядзяць на ўсё гэта, і ім гэта не падабаецца, таму што для них нехта там нешта не вырашыў. Вось, ёсць людзі, у якіх проста стомленасць, і такая, бездапаможнасць, якія проста, вось, у меня таксама такія бываюць моманты, калі вось проста рукі апускаюцца неяк. Што б ты прапанаваў гэтым людзям зрабіць? І бываюць ли у цябе такія часы, калі вось ўсё задзялбло? Пачну з канца адказваць. У мяне такіх часоў не бывае. Вось сур'ёзна. Аптыміст. Так. Што зрабіць? Ведаеце што? Паглядзець на іншых. То бок, давайте не будем ставіць сябе ў цэнтр сусвета, Беларусь, там свае пачуцці, свой палітычны досвед, і згадаем, што ўсё тое, што мы праходзім зараз, мільёны іншых людзей і дзясяткі іншых краін ужо прайшлі, і часта ў нашмат горшым варыянце. Паглядзіце, ось хто гаворыць, што ой, там столькі год змагаемся. Я і сам этих расчараваных людзей столькі ўжо пабачу. Яны кажуць, ой, мы столькі год змагаліся, а чалавек там, не ведаю, 3 гады руху, да прыкладу, змагаліся і нічога не назмагаліся, і людзі там выйшлі першы раз у 20-м годзе, 2-3 разы пахадзілі, і дыктатуру не скінулі, все, нічога не патрэбна, жыву прыватным жыццём, пашлі ўсе ў жопу, нічога не хачу, адстаньце ад мяне са сваёй палітыкай. Я это вообще не разумею. Поглядите на народ Ирана. 47 год. Уявите себе, 47 год яны знаходзяцца пад уладай гэтых аятол, пад тэакратычным аўтарытарным рэжыме. Кожныя, не ведаю, гадоў 4-5, а апошнія 10 яшчэ і часцей, у іх пратэсты. Кожны раз іх разганяюць, кожны раз іх забіваюць.
А яны ўсё роўна бяруць і выходзяць. Вы разумееце, якая прага да свабоды? Это 47 год. А возьмите Польшу. Атрымоўваецца між падзелам трэцім Рэчы Паспалітай і канчатковым вывадам савецкіх войскаў з сацыялістычнай ужо Польшчы прайшло 200 год. І кожнае іхняе паўстанне тапілася ў крыві. Кожнае. 1795 паўстанне Касцюшкі, раз, утопленае ў крыві. 1812 удзел наполеоновской войне, шмат полякаў удзельнічала, спадзявалася, да, што ім верне незалежнасць. То же самое, усіх разбілі, усіх перабілі. Паўстанне 1830-31 гадоў, нашае таксама беларускае, потапілі ў крыві. Паўстанне 1863-64 гадоў Каліноўска таксама потапілі в крыві. Потым здабылі незалежнасць сябе ў 18 годзе. Ура! Колькі яны з той незалежнасцю пабылі? 39 год. Савецкі саюз нацысцкай Германіі разрываюць Польшу зноў. І яшчэ і акордам да ўсяго 44 год варшаўскае паўстанне, калі проста выразаюць больш за 200 000 палякаў і мірных жыхароў паўстанцаў, гітлераўцы, так, выразаць. І ўсё роўна кожны раз яны паднімаюцца, потому што ім трэба незалежная Польша. Вось так і мы мусім з іх браць такі самы прыклад. Калі хтосьці стаміўся, просто пачытайце падручнікі гісторыі. Так, згодзін. Не, ты ведаеш, я таксама бывае час, можа я ўжо стары, я не ведаю. Ўжо старасць не радасць. Таксама нейкая стомленасць ёсць, але ж яна, калі праходзіць нейкі час там невялікі і нейкі адпачынак, трэба там галаву трошачкі трэба неяк гэта самае, то рыбалка лепш за ўсё ў мяне заходзіць. Вось рыбалка, пару дзён і потым ужо нейкія сілы апять. Я памятаю яшчэ твой YouTube канал стары, там у тебе рыбалкі гэтай і Facebook твой там весь час, там уже я памятаю, што ты такі, так. Ну, я зноў жа добавлю пару словаў, каб не быць такім таксічным пазітыўшчыкам, да, у прынцыпе, канешне, стаміцца гэта нармальна. У моманце і я бывае за дзень там пад вечар там на 9 гадзін вечара, калі я ўжо столькі ўсё зарабіў, я магу стаміцца, і конечно мне не хочацца ў дадзеную секунду ні рэвалюцыі, там нічога, мне хочацца просто легче адпачнуць. Я хочу сказаць всем людям, что это не значит, что вы мусіце быць заўсёды як гэты зайчык з энерджайзерам, так, заведзены, так. Не абавязкова абсалютна, калі вы стаміліся, абсалютна нармальна пераключыцца, адпачнуць, падумаць аб чымсьці іншым, пачытаць кніжку, выключыцца з соцсетак пажадана, і потым вы пабачыце, што калі вы нармальны беларус, то да вас зноўку прыйдзе жаданне дзейнічаць. Ну, на гэтай ноце давай, можа, і скончым нашу размову. Але ж, Мікола, я прапаную цябе, каб ты далучаўся, я буду запрашаць у стрымы, ну, час парою, калі ў цябе будзе магчымасць там і так далей, і абмяркоўваць нейкія справы, тому што, ну, і мне цікава з табой паразмаўляць наконт гэтага ўсяго. Ну, я думаю, гледачам нашым будзе таксама вельмі цікава. Таму дзякую вялікі, што... Я дадам, калі можна пару словаў. Па-першае, дзякую вялікі табе і вашаму праекту, што запрасілі мяне. Мне таксама было цікава паразмаўляць з вами. Вось я ў каментарах пакіну спасылкі на свае сацыяльныя сеці, я ў сябе публікую аналітыку, публікую в інстаграме крыху проста пра сваё жыццё, ну і на Ютубе у мяне таксама шмат цікава, калі ласка падыходзьце, захадзіце, далучайцеся. Тэлеграм у меня на расійскай мове чыста, а ўсе астатнія соцсеткі на беларускай. Далучайцеся, буду ўсіх рады бачыць. І дзякую яшчэ раз вам, што запрасілі. Да, Мікола, ты потым у каментарах спасылачкі скінь на свае соцсеткі, і мы гэта ўсё аставім. Усё, дзякуй тады, і да новых сустрэч, жыве Беларусь. Жыве вечна.